Вітаем вас, Беларуская служба Радыё Свабода. Мы ў прамым эфіры з залі паседжання будынку Гомельскага абласнога суду. Тут скончыўся працэс над грамадзянінам Францыі Жаляном Віё. Працэс, які у СМІ ўжо названы, Жалян Віё названы французам з патронам. Беларускія праваахоўныя органы абвінавачвалі Жаляна Віё першапачаткова у незаконным звароце атрутных рэчываў, гэта ўласна набыццё гэтага патрона, і таксама у спробе незаконнага перамяшчэння гэтага патрона праз мяжу. Суд працягваўся 2 дні, і цяпер сёння Жалян Віё ўжо выступіў з апошнім словам, і вот неўзабаве будзе абвешчаны прысуд. Радыкальна памянялася і стаўленне боку абвінавачання да справы Жаляна Віё, і таксама сама гэтая гісторыя набыла зусім іншы накірунак. Жалян Віё распавёў, што патрон, які быў у яго пры сабе, яму падарылі 2 сябры ў Варшаве, і таксама калі ён пераходзіў мяжу праз памежны пераход Новая Гута, гэта беларуска-украінская мяжа, ён сам прыдавіў яго памежніку сярод іншых сувеніраў, бо ён быў перакананы, што гэта муляж, сувенір, патрон недзейсны, і хацеў сам пераканацца ў тым, што яго магчыма перавозіць праз мяжу. Уся гэта гісторыя, якую распавядаў сам Жалян Віё, была пацверджаная ў судзе паказаннямі і супрацоўнікаў беларускай мытні, і таксама доказамі відэарэгістратара, які быў на адным з супрацоўнікаў мытні, і праўдзівасць паказанняў гэтай гісторыі, якую распавядае Жалян Віё, такой драматычнай для яго гісторыі, яна цалкам пацвердзілася. Таму апошнія звесткі, якія былі агучаны ў судзе, прокурор адмовілася ад абвінавачання па артыкуле незаконнае набыццё уласна гэтага патрона, і таксама попрасіла для Жаляна Віё пакарання ў выглядзе штрафу ў 300 базавых велічыняў, гэта 6900 беларускіх рублёў. Вядома таксама, што адвакат Дмітрый Пяткевіч, вот вы яго бачыце, ён сядзіць побач з перакладчыцай, і Жалян знаходзіцца у такім адмысловым акварыуме, чакае прысуду. Вядома, што адвакат, выступаючы у абарону Жаляна Віё, сцвярджаў, што следства абсалютна не давяло віны Жаляна, не прадпрыняло ніякіх намаганняў для таго, каб знайсці гэтых хлапцоў, якія нібыта падарылі яму гэты патрон і пераканалі яго ў тым, што ён сувенірны. І таксама былі шматлікія знойдзеныя парушэнні пры складанні пратаколаў і пры тых сведчаннях, якія былі прадстаўленыя далей суду. Магчыма, гэта прывяло да таго, што прокурор запрасіў нашмат мякчэйшае абвінавачанне, бо злачынствы, па якіх першапачаткова абвінавачваўся Жалян Віё, лічацца цяжкімі, і максімальнае пакаранне па іх мяркуе да 7 гадоў зняволення. Сам Жалян Віё ўжо досыць працяглы час знаходзіцца у гомельскім СІЗА. Затрымалі яго 21 верасня, і увесь гэты час ён знаходзіцца ў зняволенні. Таксама падчас суду, нягледзячы на тое, што 2 ягоныя сяброўкі беларускі прасілі ў першы ж дзень адпусціць яго, змяніць яму меру стрымання, адпусціць яго пад іх паручальніцтва, суддзя ўсё ж такі прыняла рашэнне Жаляна пакінуць яму меру стрымання. І вот цяпер стане вядома, які менавіта прысуд будзе вынесены. Таксама варта адзначыць, што падчас суду і суддзя Тамара Застаўнецкая, і прокурор, і адвакат вельмі падрабязна разглядалі справу Жаляна. Самыя найдрабнейшыя пытанні былі высветленыя. Усё гэта, канешне, мела значэнне для таго, каб папрасіць для яго найменшае пакаранне, і грамадская рэакцыя на тое, што адбываецца з французскім грамадзянінам, які сам кажа, што не меў на мэце нічога парушаць, быў перакананы, што гэты патрон нядзейсны. Яна таксама за гэты час змянілася. Можа быць, тут нават з'явіліся нейкія
галасы, якія сталі на бок і беларускай праваахоўнай сістэмы, якая мяркуецца, што Жалян Віё можа быць вызвалены сёння. Ну вот мы бачым, што вялікая грамадская цікавасць да гэтага працэсу, вельмі шмат журналістаў, вельмі шмат проста неабыякавых людзей, якія дапамагалі Жаляну Віё, пакуль ён знаходзіўся ў зняволенні. Ягоныя бацькі і ягоная маці, ягоная сям'я, яны спачатку нават збіралі, абвясцілі краўдфандинг праз сацыяльныя сеткі для таго, каб назбіраць для Жаляна грошай на адваката і на тое, каб палепшыць умовы ягонага стрымання, бо спачатку ён скардзіўся, што яму холадна, што ён не разумее, што адбываецца, бо ніхто вакол не валодае ані ангельскай, ані французскай мовай. Ну і дзякуючы ўмяшальніцтву грамадскасці і таксама ўплыву французскай амбасады, вядома, што ягоныя умовы пасля грамадскага розгаласу палепшыліся. Ён сам пра гэта казаў на першае паседжанне суду прыехаў ягоны брат Гійом з Францыі з сяброўкай сям'і. Таксама было відаць, што для Жаляна гэта вялікая падтрымка. Таксама вядома, што французская амбасада моцна падтрымлівае Жаляна і сочыць за тым, каб усе правы французскага грамадзяніна былі выкананыя і у дачыненні да яго выконвалася заканадаўства. Вельмі кранальна сёння Жалян выступаў з апошнім словам. Вядома, што ён сказаў, што ўражаны дабрынёю беларускіх людзей і ў яго не застаецца непрыемных уражанняў ад самой Беларусі. Таксама казаў, што ён яшчэ раз пацвердзіў, што ён не хацеў парушаць заканадаўства ніводнай з краінаў. Ну, можа быць, варта трохі распавесці пра самога Жаляна. Яму 24 гады. Большых інфармацыя пра яго стала вядомая падчас паседжанняў. Ён сам пра сябе распавядаў. Вот яму 24 гады. Ён выхоўваўся ў сям'і, у якой выраслі 3 браты. Апошнія 6 гадоў ён жыве ў Лондоне, у яго не скончана універсітэцкая адукацыя, і ён любіць падарожнічаць. Да таго, як трапіць у Беларусь, ён наведаў 9 краінаў. Цікавы, можа быць, факт, які характарызуе яго як асобу, калі суддзя запыталася, як ён так лёгка паверыў у словы гэтых хлапцоў, якія нібыта ў Варшаве падарылі яму гэты патроны, пераканалі яго тым, што гэта муляж. Ну, Жалян тады адказаў, што ён часта падарожнічае аўтастопам і што гэта ягоная такая прырода, ён давярае людзям. Ну, таксама ў апошнім сваім слове ён ужо выказаў такую абачлівасць і сказаў, што тое, што ён перажыў тут у Беларусі, маючы на ўвазе вот гэты судовы пераслед і таксама 2 месяцы зняволення, навучылі яго таму, што трэба абачліва ставіцца да словаў людзей і да тых людзей, з якіх ты не так добра ведаеш. Вот все цяпер чакаюць, пакуль суддзя выйдзе абвяшчаць прысуд. Нагадаю, што мы знаходзімся ў зале паседжанняў Гомельскага абласнога суду. Тут сёння скончыўся працэс, разгляд справы французскага грамадзяніна Жаляна Віё, якога абвінавачваюць у незаконным перамяшчэнні патрона праз мяжу. Вось цяпер пабачым, пачуем, які менавіта прысуд ён атрымае. Обвиняемый. Не разрешаем. Оглашается резолютивная часть приговора именем Республики Беларусь 20 ноября 2017 года суд Гомельского района Гомельской области в составе судьи Заставнецкой с участием государственного обвинителя Лащенко, защитника Петкевича, рассмотрев в открытом судебном заседании в городе Гомеле уголовное дело по обвинению Бью Жалана Бертрана Себастьяна, 15 декабря 1992 года рождения, уроженца города Тарф, Франция, гражданина Франции, со средним образованием, холостого, детей не имеющего, работающего помощником менеджера в магазине в городе Лондоне, Великобритания, проживающего по адресу
Лондон 49, Элвуд-стрит 51, ранее несудимого, содержащегося под стражей в совершении преступлений, предусмотренных частью 2 статьи 295, частью 1 статьи 333 прим. Уголовного кодекса, приговорил Вио Жолана Бертрана Себастьяна признать невиновным и оправдать по предъявленному обвинению по части 2 статьи 295 и части 1 статьи 339 прим. Уголовного кодекса за отсутствие в его деянии состава преступления. Меру пресечения отменить, освободив его немедленно из-под стражи, сдали суда. Вещественное доказательство по делу, гильзовый патрон уничтожив, диск с видеозаписью хранить с материалами уголовного дела. Приговор может быть обжалован, опротестован в течение 10 суток со дня провозглашения в судебную коллегию по уголовным делам Гомельского областного суда через суд Гомельского района. Понятен приговор суда. Суд разъясняет вам ваше право на обращение за возмещением имущественного, материального, морального вреда, причиненного незаконными действиями органов уголовного преследования. Вам это право понятно? В течение 10 дней вправе обратиться в суд с заявлением об ознакомлении с протоколом судебного заседания. Понятно ли вам это право? Есть ли вопросы? Нет, спасибо. Судебное заседание завершено. Вельмі цікаве рішення прийняв Гомельський обласний суд. Жаляна Віо, громадянина Франції, якого обвинувачували у незаконному перевозі патрона праз межу, признали цілком невиновним. І навіть штрафу, про який просила прокурор, йому не присудили. Більше того, суддя йому нагадала, що він може звернутися за компенсацией того морального. Vous vous adressez pour reprendre la compensation. Est-ce que vous pensez... Не знаю пока. Пока не знаю. А будет ли обращаться за компенсацией? Жалян не ведае, ці будзе ён звяртацца за кампенсацыяй. Скажите, как он прокомментирует, паспрабуем праз перакладчыка покоммуникаваць з Жаляном, как он прокомментирует... Thank you for coming. Thank you for coming. Супрацоўнікі амбасады цяпер Жаляна вядуць, каб пагаварыць з ягоным братам. Тут яму дораць падарункі. Падарункі яму дораць людзі, і пасля абяцаюць, што Жалян адкажа на пытанне журналістаў. Фактычна супрацоўнікі французскай амбасады цяпер узялі пад сваю апеку Жаляна Віо. Пакуль што першае пытанне, першую рэакцыю, якую мы ведаем ад яго, гэта тое, што ён яшчэ не ведае, ці будзе звяртацца па матэрыяльную і маральную кампенсацыю. Нагадаю, што 2 месяцы ён правёў у зняволенні пасля таго, як быў абвінавачаны у незаконным перавозе патрона праз мяжу. Цяпер, канешне, было відаць, калі ягоны брат Гійом прыляцеў сюды у Гомель, каб прысутнічаць на судзе. Было відаць, наколькі цесныя паміж імі стасункі, наколькі сям'я перажывае і клапоціцца пра тое, што адбываецца тут у Беларусі з Жалянам. Тады Гійом распавядаў, што маці у вельмі такім цяжкім стане, у іх нядаўна памёр бацька, хаця бацькі былі разведзены, але яны падтрымлівалі шчыльныя стасункі паміж сабою. І цяпер папрасілі, канешне, самыя галоўныя навіны, якія хоча атрымаць сям'я, і цяпер Жалян Віо
будзе размаўляць са сваёй сям'ёй. Сапраўды для беларускай праваахоўнай сістэмы, якая лічыцца досыць жорсткай і не можа пахваліцца апраўдальнымі прысудамі, хто там цікаўны, можа паглядзець статыстыку пра колькасць нашых апраўдальных прысудаў. Гэта можа быць беспрэцэдэнтнае рашэнне. Я вот перад працэсам размаўляла з больш-менш абазнанымі людзьмі. Было адчуванне, што ўсё ж такі Жаляна Віё могуць пакараць штрафам, могуць быць нейкія іншыя санкцыі да яго прымененыя. І вот такое рашэнне гомельскага суду цалкам прызнаць яго невінаватым і больш за тое даць яму таким рашэннем права звярнуцца па маральную і матэрыяльную кампенсацыю за тое, што дзеянні ў дачыненні да яго былі незаконнымі. Яно ў пэўным сэнсе, канешне, памяняе, можа быць, нешта памяняе ў вынясэнні прысудаў у Беларусі. Ну вот пасля таго, як стала вядома, што такое вот беспрэцэдэнтнае рашэнне, канешне. А вот мы цяпер... Господар Дмитрий, а можно вас попросить прокомментовать присуд? Перемогли? Ну, получается, что да. Даже неожиданно было для меня такое решение категоричное. Ну, конечно, я на него надеялся, но я очень рад, что это решение состоялось, что суд полностью согласился с нашей позицией, принял законное, справедливое решение. Мы очень рады, конечно. Я в душе надеялся на него. Какие менавіта факты привели до того, что вот такое решение было принято? Ну, это благодаря тому, что суд очень подробно, скажем так, скрупулезно стал разбираться в этом деле. Это отчасти благодаря резонансу общественному, который возник по этому делу. Ну, суд, в принципе, обязан это делать. Я думаю, что он сделал бы без этого, конечно, но это, скажем так, еще в большей степени сподвигло суд очень внимательно подойти к этому делу. Я не хочу повторять по поводу нестыковок, как вы говорите, в обвинении. Я об этом высказался в своих прениях, на своих показаниях, скажем так, в своей позиции у меня она не поменялась. Это все было озвучено в рамках судебных прений. Полагаю, что суд этому оценку дал в полной мере. Вынеся оправдательный приговор, он согласился, что достаточных доказательств и допустимых обвинений не представило, о чем мы и говорили, в том числе в судебных прениях. А на что Віё може различивать, когда он звернется по компенсации? Закон предусматривает белорусский компенсации морального вреда за незаконное содержание под стражей. Скажем так, нет конкретных цифр. Это все на усмотрение суда. Во-первых, будет зависеть, будет ли он обращаться с таким заявлением, в зависимости от его требований исковых в этой части. И, опять-таки, это решение суда. Четких рамок, скажем так, закон не предусматривает. В каждом, это индивидуальные вопросы, в каждом конкретном случае суд выясняет степень морального, скажем так, вреда, страданий и так далее, и так далее. Но эта процедура не быстрая, занимает несколько месяцев, если этим мы вообще будем заниматься. То есть решение будет принимать мой подзащитный в этой части. Дмитрий Пяткевич, это адвокат Жаляна Віё, дзякуючы якому якраз таки можна у Жаляна атрымаўся такі нечаканы прысуд. Вы чулі, што Дмитрий Пяткевич нават сказаў, што ён сам не чакаў таго, што суддзя прыме такое рашэнне, а гэта азначае, што Жалян Віё, якога раней абвінавачвалі ў незаконным спробе незаконнага перавозу патрону, дзейснага баявога патрону праз беларуска-украінскую мяжу, будзе цалкам апраўданы, прызнаны невінаватым, і суддзя нават нагадала яму, што ён мае права звярнуцца па кампенсацыю у сувязі з тым, што ў дачыненні да яго быў парушаны закон. Марыя. Тут ёсць сяброўкі. А Тацяна?
Марія, ну, може бути, тоді ви якраз таки були одною з тих білоруських громадянок, які хотіли, були готові взяти Жаляна на поруки. Вот всі чекали ви таки присутні, а вот адвокат Ну, мы сказав. надеялись очень, да, конечно, чекали. Все хорошо получилось, как и должно было случиться. Вот, так что мы очень рады. А чому ви думаєте, такое менавіта рішення прийняли? Бо все ж таки просили, но не мали. Потому что, ну, наш же суд хороший, вот, поэтому они адекватно все это оценили. Мы рады, что у нас такая страна нормальная и хорошая. А ви сачили за усім судом, були на всіх днях посідження? Так, і як, вот прокоментуйте, коли ласка, як сам розгляд справи, що ви можете про його сказати, які докази приводили і прокурор, і адвокат? Про ситуацию все. Ну, давали все, все как это сказать, на прошлом заседании показывали видеофрагмент пограничника, вот. И, я думаю, это сыграло главную роль в решении суда. Ну, то есть все, как это слово забыла, ну, в общем, все, ну, короче, все правильно так и должно быть. Дякую великі. Марія, як ваше прізвище? Фостий. Марія, сяброўка Жаляна Віё, яна падчас першага дня паседжанняў выступіла з хадайніцтвам у бок суда і папрасіла разам са сваёй сяброўкай Тацянай дазволу узяць, змяніць для Жаляна меру стрымання, каб ён застаўся ужо не знаходзіўся у турэмных умовах, па умовах ізалятара, а быў адпушчаны, аднак тады суддзя прыняла іншае рашэнне. І вот сёння пасля абвяшчэння прысуду стала вядома, што французскі грамадзянін прызнаны цалкам невіновным. І нават той штраф у 6900 беларускіх рублёў, які ад пачатку прасіла для яго пракурор, таксама суддзя не прысудзіла. Ну і нагадалі Жаляну Віё пра тое, што ён можа звяртацца ў суд з патрабаваннем пра кампенсацыю за тое, што ў дачыненні да яго быў парушаны закон. Беспрэцэдэнтным і нечаканым назваў гэта рашэнне нават адвакат Жаляна Віё Дмітрий Пыткевіч. Ён настойваў на тым, што падчас паседжанняў на тым, што віна Жаляна Віё зусім не была даказаная, і абвяргаў кожны з доказаў, які прыводзіў бок абвінавачання. Ну вот у выніку дабіўся такой перамогі. Цяпер Жалян Віё яшчэ размаўляе са сваёй сям'ёй. Ну вот журналісты чакаюць, калі ён выйдзе і адкажа на ўсе пытанні. Сколько там осталось? Еще хуже. Мы, нагадаю, знаходзімся ў будынку Гомельскага абласнога суду, чакаем, пакуль Жалян Віё, грамадзянін Францыі, які толькі што беларускі суд прызнаў невінаватым у спробе незаконнага правозу праз беларускую мяжу патрону, і вызваліў у зале суду. Вот мы чакаем, калі ён выйдзе і зможа адказаць на пытанні журналістаў. Нагадаю, што Жаляна Віё мы затрымалі 21 верасня, калі ён пераходзіў мяжу, беларуска-украінскую мяжу у памежным пераходзе Новая Гута. Там на пытанне супрацоўнікаў мытні, ці ён мае пры сабе забароненыя рэчы, ён згадаў пра тое, што ў яго ёсць патрон, які яму падарылі два ягоныя знаёмыя з Варшавы, і пераканалі яго, што гэта сувенір ці муляж. І ён распавядаў, што разам з іншымі сувенірамі, які ён возіць са сваіх падарожжаў з іншых краінаў, ён гэты патрон
супрацоўніку мытні і паказаў. Ну вот такая шчырасць каштавала Жаляну Віё 2 месяцаў знаходжання ў гомельскім ізалятары, прычым стала вядома пра тое, што ён там знаходзіцца адносна нядаўна, у сярэдзіне ці пры канцы кастрычніка, калі ўжо з Францыі з'явілася інфармацыя пра тое, што французскі грамадзянін знаходзіцца ў Гомелі, ён паскардзіўся на тое, што ён утрымліваецца ў вельмі халодных умовах, што ён не разумее, што адбываецца, бо вакол ніхто не гаворыць ані па-французску, ані па-ангельску, што ён не разумее адваката, якога яму прызначыла беларуская дзяржава. Ну, пасля ўмешальніцтва грамадскасці і па спрыянні супрацоўнікаў французскай амбасады удалося сітуацыю з ягоным знаходжаннем у ізалятары палепшыць. Нам ужо распавядалі тады дыпламаты, што яны з ім сустракаліся, што ў яго ўжо ёсць цёплыя рэчы. Вядома, што нават беларусы яму дасылалі туды, спрабавалі дасылаць перадачы і рабіць перадачы і дасылаць цёплыя рэчы. Ну, калі мы яго пабачылі ўжо ў судзе, ён ужо не скардзіўся на тое, што яму там цяжка, тым не менш было адчуванне, што ён па-ранейшаму не разумее, што з ім адбываецца. Сям'я Жаляна Віё абвясціла краудфандинг, збіралі яны грошы на адваката, і у выніку намаганнямі гэтага адваката Дмітрія Пяткевіча удалося дабіцца таго, што абвінавачанне спачатку было падчас суду, ад часткі абвінавачанняў адмовіўся пракурор і запрасіў нашмат меншае пакаранне, чым прадугледжана па гэтых артыкулах. А пасля сёння, літаральна некалькі хвілінаў таму, суддзя абвясціла прысуд, і стала вядома, што Жалян Віё прызнаны цалкам невінаватым, і яму таксама нагадала суддзя пра тое, што ён можа звярнуцца за кампенсацыяй маральнай і матэрыяльнай за тое, што ў дачыненні да яго быў парушаны закон. Цяпер мы чакаем, пакуль Жалян Віё пагаворыць са сваёй сям'ёй, са сваім братам. На гэты дзень суду ўжо ніхто з ягонай сям'і не прыехаў у першы дзень. Тут быў ягоны брат Гійом і з сяброўкай сям'і. Гійом тады распавядаў, казаў пра тое, што ўсё, што здарылася з Жалянам, гэта трагічная памылка, што Жалян добры чалавек, ён не хацеў нічога парушаць, ён проста падарожнік. Казаў таксама пра тое, што маці знаходзіцца ў цяжкім стане, што яна ўвесь час плача. Ну, і, канешне, зразумела, што першае, што хацеў зрабіць Жалян Віё пасля таго, як яго адпусцілі, гэта званіць сям'і. Можно вас попросить сюда смотреть? Нет, туда не глядите, это БД. Сюда. Вот сюда. Вы ожидали такого решения суда? Была надежда? Да. Oui. Вы лічыце справядлівым тое, што з вами адбывалася? Peut être justifié ce qui s'est passé. Est-ce que vous croyez que c'est... То, што вас затрымалі, вы 2 месяцы прасядзелі ў турме. Vous avez été détenu, que vous avez passé 2 mois au centre de détention. Je suis pas sûr de comprendre. Est-ce que vous croyez que ça peut être justifié, ces actions, que vous aviez été détenus? Je comprends pas. Совсем понимает, что вы хотите спросить. Dans quel sens? Эмоции. Может поделиться эмоциями после оглашения приговора. Est-ce que vous pouvez dire de vos émotions après avoir attendu le jugement? Très heureux. Очень счастлив. Je le montre peut-être pas, mais je suis très heureux. Может быть, по мне не видно, но я на самом деле очень счастлив. Каковы были условия содержания?
Comment étaient les conditions dans le centre de détention? Difficile, je suppose. Было трудно. Il y a... Приедете еще раз в Беларусь? Конечно. Приедете к нам в гости еще? Est-ce que vous pensez venir encore une fois au Bélarus? Si peut-être un jour Loukachenko est plus président et que la justice est mieux, pourquoi pas. Это против нашего. А можно, будут ли обжаловать приговор? Est-ce que le jugement, est-ce que tu veux faire appel au jugement? Нет. А почему? Et pourquoi? C'est fini. А будете вы моральную компенсацию требовать за вашу Est-ce que vous pensez prendre la compensation, demander la compensation morale pour le dommage moral? Нет. Ну, почему? Вы можете объяснить свое решение? Почему не будет обжаловать решение? Почему не будет обжаловать? Почему не будет требовать компенсации? Pourquoi vous ne voulez pas demander la compensation? Je pense que dans cette expérience, il y avait plus de positif que du négatif. Et j'en ressors avec ça et ça me suffit. Я думаю, что опыт, который я получила, все-таки есть больше положительного, чем отрицательного, поэтому я хочу оставить как есть. Скажите, вот вы приехали сюда к девушке, да, я так понимаю, поговорили об этом. Поддерживала ли она вас как-то, была ли связь какая-то, и какие у вас планы на дальнейшее, то есть что будет дальше? Vous êtes venu ici pour voir votre ami. Est-ce que quels sont vos projets pour l'avenir? Qu'est-ce que vous pensez faire? Profiter de ma liberté au maximum. Максимально использовать мою свободу. Что он делает сегодня? Что сегодня будете делать, Qu'est-ce que vous когда pensez подъедете faire сюда? aujourd'hui quand vous quittez la cour? Aucune idée. Пока ничего не знаю. Как семья восприняла? Et la famille, comment a réagi la famille à la décision de la cour? Très heureux. Ils sont tous très heureux. Все очень счастливы, Bien entendu. конечно же. А какие планы ваши на самый ближайший час? Quels sont vos projets pour le futur récent? Je sais pas. Juste apprécier d'être libre et me reposer. Dire merci à tous les gens qui m'ont aidé. Et, Ну, я просто хочу отдохнуть, отойти и сказать спасибо всем людям, которые мне оказали помощь. Спасибо. Пожалуйста. Est-ce que vous avez des habits chauds? Ouais. Есть. Какую помощь ему оказывали? Можно подробнее об этом? Кто его Quelle поддерживал? aide vous avez reçue et est-ce qu'on peut décrire en détail? Quelques colis avec de la nourriture, des habits, Мне присылали посылки с едой, с одеждой, des lettres de soutien. письма поддержки. А quelle langue? Quelle langue? Français. На французском. А сейчас нужна какая-нибудь поддержка от гражданского общества, просто от людей? Можем просто помочь, да, там, транспортное проживание, если надо, можно обратиться, мы поможем. Est-ce que maintenant vous avez besoin d'aide comme loger quelque part ou nourriture? Не спасибо. Знаете, не очень было понятно про понятие на приедет он еще в Беларусь. Да. Что он там делает? Ну, это не официально. То есть это непереводимый рассудок? Нет, это против действий. Можно подробнее условия его содержания? Кроме было трудно, а условия его содержания можно? Est-ce que tu peux dire plus sur les conditions de détention? Je pense que vous savez pratiquement tout dans mes lettres, ce que j'ai écrit. Из моих писем можно подчеркнуть всю основную информацию. Je peux peut-être ajouter qu'il y a des rats et des cafards dans la prison. Могу добавить, что есть крысы и тараканы. Ça fait 2 semaines qu'ils ont coupé le chauffage, donc il n'y a pas de chauffage dans les cellules.
И уже 2 недели они отключили отопление, то есть уже 2 недели мы сидели без отопления. Je pense aussi qu'il y a beaucoup de bonnes personnes dans cette prison. Il y a des mauvaises personnes. Il y a beaucoup de gens innocents, peut-être pas innocents, mais qui ont fait des petits crimes, qui ne méritent pas d'être emprisonnés pour ces crimes. Ils seraient en France, ils seraient citoyens français, ils seraient libérés tout de suite. Je pense qu'il y a un problème de justice dans ce pays. Есть, я встретила и хороших людей, то есть и людей, которые виновны, но есть люди, которые совершили незначительное преступление, и, например, по законам Франции их могли бы оправдать, и они уже бы не находились в местах заключения. То есть я думаю, что, возможно, нужно пересмотреть отношение к правосудию. Чи плануєте ви поїхати зараз ось во Францію, або продовжити вандровку в Україну, чи може во Франції, чи в Білорусі застанете? Vous pensez rester au Bélarus ou continuer votre voyage et aller en Ukraine ou revenir en France? J'aimerais voyager encore, mais je pense que c'est mon devoir de retourner en France pour embrasser ma famille, qui m'a beaucoup soutenu, et passer quelques jours ou quelques semaines avec. Я хотела бы продолжить путешествие, но я думаю, что мой долг на этом этапе вернуться во Францию, чтобы наконец-то встретиться с семьей, и обнять всех, поблагодарить их за ту поддержку, которую они мне оказали. Une dernière question. Последний вопрос. Quand pensez partir? Quand partez-vous? Я не знаю. Et visa? Ça va voir avec le consul, je sais pas. Peut-être aujourd'hui, peut-être demain, je sais pas. С консулом этот вопрос решается сегодня-завтра. Спасибо. Жалян Вийо. D'être venu pour moi durant toutes ces séances et de m'avoir soutenu. J'apprécie énormément. Спасибо за то, что вы присутствовали сегодня и на всех предыдущих заседаниях суда. Очень ценю вашу поддержку. Спасибо большое. Спасибо большое. Удачи. Доброй дороги. Жалян Вийо, громадянин Франції, який був затриманий 21 вересня при спробі перайсці беларуска-украінскую мяжу у памежным пераходзе Новая Гута. У яго пры сабе быў патрон. Ён задаў пытанне мытніку, ці можа ён праводзіць такую рэч. У выніку гэта скончылася для яго 2 месяцамі знаходжання у гомельскім ізалятары ва ўмовах, якія ён недавно апісаў, як халодныя, з крысамі, тараканамі, адсутнасцю спосабу разумення, бо ён проста казаў пра тое, што ён не разумее, што адбываецца, бо ніхто не гаворыць ані па-французску, ані па-ангельску. Таксама ён толькі што распавёў, што там знаходзяцца сапраўды і вінаватыя людзі, але таксама ёсць і людзі, якіх паводле, напрыклад, французскага заканадаўства трэба было б выпусціць. Ну, уласна, гэта і здарылася з Жаляном Вийо. Яго першапачаткова абвінавачвалі у незаконным звароце атрутных рэчываў і ў спробе перамяшчэння праз мяжу боепрыпасаў. Але сёння суддзя ў гомельскім абласным судзе прыняла рашэнне пра тое, што грамадзянін Францыі цалкам не вінаваты, і яму таксама нагадалі пра тое, што ён можа звярнуцца па маральную і матэрыяльную кампенсацыю у сувязі з тым, што ў дачыненні да яго быў парушаны закон. Ну, Жалян пераканаў нас усіх прысутных у тым, што ён не будзе звяртацца па кампенсацыю, не будзе абскарджваць гэтае рашэнне, і таксама не мае ён яшчэ пэўнага адказу на тое, ці захоча ён калі-небудзь вярнуцца ў Беларусь. Нагадаю, што мы былі ў прамой трансляцыі з гомельскага абласнога суду, дзе прынялі незвычайнае рашэнне па справе француза з патронам, грамадзяніна Францыі Жаляна Вийо. Всего найлепшага, заставайцеся з намі. Як ваша